У Гомельской мытні подвялі вынікі работы за 9 месяцаў 2019 года. За гэты тэрмін яе прадстаўнікі стваралі спрыяльныя умовы для забеспячэння пропуску асоб і тавараў у самыя кароткія тэрміны. У рэгіёне дзейнасці адзначаецца павелічэнне патоку грузавых аўтамабіляў на амаль 10%. Пры гэтым зменшылася колькасць легкавых аўтамабіляў, аўтобусаў і фізічных асоб у сярэднім на 5,5%. За 9 месяцаў 2019 года колькасць дэкларуемых партый товаров повеличилось на 10% у поравнании с аналогичным периодом 2018 года. Со студеня по вересень о деятельности Гомельской мытни у республиканский бюджет перелишено больше за 1 миллиард 162 миллиона рублей. Что тычется криминальной частки, у справоздашном периоде супрацовники мытни выявили больше за 4000 административных правопорушений. Распачата 54 криминальные справы за незаконный оборот наркотичных сродков, психотропных речевов и их аналогов.